Каток на Нямізе не змяшае жадаючых 15 тысяч за 2 дні. Хаця некалькі год таму мінчанам абяцалі штучныя каткі, дзе можна катацца, калі цёпла. Улады горада вырашылі зрабіць прыемны сюрпрыз – мабільныя каткі. Іх будуць усталёўваць у розных раёнах Мінска. Да прыкладу, на днях такі каток быў адчынены ў паркавай зоне жылога раёна Чыжова. Пісаў у 2009 годзе партал горада 017 Бівай. У 2009-м у Мінску былі толькі 2 мабільныя каткі, дзе можна было катацца ў цёплым надвор'і. Адзін на праспекце Пераможцаў, другі ў Чыжоўцы. Огромный наплыв, просто огромный. Мы даже уже не выдерживаем. У нас каток всех желающих не вмещает. Даже в связи с тем, что столько много людей, то мы не можем даже уже лед нормально готовить. Понимаете, приходится ночью оставаться и ночью делать лед. Скардзіцца дырэктар катка па праспекце Пераможцаў Сергей Пасалыга і дадае, што штучных каткоў у Мінску толькі 2. Адзін з іх не працуе, калі больш за 5 цеплыні. На каток, што на праспекце Пераможцаў, у дзень прыходзіць да 6 тысяч чалавек. Пакатацца тут каштуе 5 тысяч для дзяцей і 10 тысяч для дарослых. У столькі ж абыдзецца пракат канькоў. Лёд тут не тает нават пры тэмпературы 10 градусаў са знакам плюс, якраз для сёлетняй зімы. А гэты каток зацягнуў на 6 мільёнаў долараў. Мы же стараемся как-то вот сейчас найти какой-то консенсус. Мы сейчас и поддерживаем лед, и экономим электроэнергию. То есть мы что-то находим такое вот среднее. У школьнікаў цяпер канікулы. На другім катку ў Чыжоўцы таксама шмат людзей. І калі тэмпература павысіцца да 5 цяпла, чыжоўскі каток працаваць ужо не зможа. Ва ўправленні фізічнай культуры, спорту і турызму Мінгарвыканкама толькі скардзяцца на цёплае надвор'е, але зрабіць нічога не могуць. Маўляў, мабільных каткоў больш не закупілі. 2 и 1 еще планируется установить, но это будет только, наверное, в следующем году во Фрунзенском районе. К сожалению, не позволили финансовые возможности закупить эти дорогостоящие оборудования. Кажуць у Мінгарвыканкаме. Мінулай зімой на Кастрычніцкай плошчы таксама быў каток, але цяпер узаліць не могуць, бо вельмі цёпла. Таму цяпер тут не пакатаешся. Зрабіць аснову трэба, каб двое сутак тэмпература ўначы была -8. У 2010 годзе мінчане каталіся на Кастрычніцкай плошчы ўжо 6 снежня. Калі зальюць сёлета, невядома. Артём Мартынович, Еўрарадыё.